Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны, сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе, хутка стане вядома. Знаёмімся. Дзень добры. Вас вітае каманда настаўнікаў сярэдняй школы нумар 11 горада Светлагорска. Сёння мы вырашылі паспрабаваць свае сілы і памяняцца з нашымі вучнямі месцамі, адказваць на пытанні і паказаць, што мы ведаем, да чаго імкнёмся, ну і чым можам парадаваць тых, хто нас будзе глядзець. Итак, наша каманда. Першы ўдзельнік каманды – гэта Дзяніс. Шукае і знаходзіць тое, што было раней. Расказвае і паказвае астатнім. Прыгажуня, якая чаруе сваім голасам, калі чытае вершы на памяць, якая захапляе увагу вучняў, наша прыгажуня Тамара. Няўрымслівая, заўсёды знаходзіцца ў пошуках, шукае, дасягае, знаходзіць і зноў ідзе наперад малайчынка Тацяна. Чалавек, які любіць арганізацыю і парадак ва ўсім. Гэта наш Андрэй. І я, Діна, капітан нашай каманды. На пытанні па мове, культуры і гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску сланёнак, а па-беларуску зубастыя, а не кусаюцца. Пра якую прыладу працы гэтая загадка? Канюшына, чабор, лілея. Гэта яго называлі перадавым розумам вялікага княства літоўскага. Прозвішча яго Цяпінскі, а імя? Найстарэйшы горад Беларусі гэта назавіце год вызвалення Мінска падчас Вялікай Айчыннай вайны. Беларускі элементар і першае чытанне для дзетак беларусаў стварыла і выдала ў Пецярбургу гэтая беларуская паэтэса і грамадскі дзеяч. Ён бывае сярэдневяковым, каменным, умацаваным і нават паветраным. Як называецца страва, прыгатаваная з дранай бульбы? У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Каго паводле прыказкі ногі кормяць?
Подбярыце антонім да слова «чарнявая». Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Меня зовут Татьяна. Я набрала наибольшую колькость баллов. Буду гулять у категории «Культура». Буду третья. Меня зовут Дина. Я выбираю категорию «Мова». Гулять буду першей. Меня зовут Тамара. Мне засталась категория «Гісторыя» и гулять я буду другой. Мы пазнаёміліся з фіналісткамі. Першая з іх, а менавіта Дина, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія застаюцца за сталом. Сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба. Бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста. Дина, я вельмі рада вітаць вас на гэтай пляцоўцы. Добрый дзень. Дзень добры. Скажите, калі ласка, колькі год вы працуеце ў школе? Ну, у гэтым годзе будзе амаль ужо 25 гадоў, як я працую настаўнікам у школе. Настаўнік беларускай мовы і літаратуры. Настаўнік беларускай мовы і літаратуры, так. Вельмі часта педагогам задаюць такое пытанне: вы ўсіх вучняў памятаеце? Могу сказаць, што большую колькасць вучняў памятаю. Паімённа, па прозвішчу, у твар. Шматлікія ходзяць і сёння вітаюцца і нават пытаюцца парады. Так што... А ці шмат вы настаўнікаў выхавалі? Ёсць выпускнікі, якія вось зараз вучацца яшчэ, хутка прыйдуць. Можа, нават і ў наш калектыў настаўнікаў. А ёсць уже якія і працуюць настаўнікамі. Гэта цудоўна. Гэта, мне здаецца, радасць для педагога. Дина, я жадаю вам у вашай творчай дзейнасці педагагічнай заўсёды поспехаў. Ну і, вядома, перамогі ў гульні. Гэта я заўсёды жадаю кожнаму гульцу. Вялікі дзякуй. У нас катэгорыя мова і першае пытанне для вас. Вызначце правільнае тлумачэнне фразеалагізма за дзедам шведам. Вельмі далёка, вельмі даўно ці вельмі надзейна. Хаця ў каго я пытаюся? У настаўніка беларускай мовы і літаратуры. Я так думаю, калі мы успомнім, што Беларусь хоць і мірная краіна, але тым ці іншым бокам адносілася да нейкіх гістарычных момантаў, ваенных момантаў. А шведы – гэта адна з ваяўнічых нацый. То я так думаю, што гэта будзе вельмі даўно. Ваш адказ вельмі даўно. Вельмі даўно. І я прызнаю гэты адказ правільны. Дзякуй, Дина. Вялікі дзякуй вам. І наступнае пытанне. Як правільна паставіць дзеяслоў «есці» у форму другой асобы множнага ліку? Варыянты такія: вы ядзіце, вы ядзеце ці вы ясце. А вы ведаеце, гэта складана насамрэч. Таму што мы не так часта выкарыстоўваем гэтыя формы. Можна паесці, можна з'есці, а вось вы ядзеце або вы ясце, і першы і трэці адказ, да? Вы ядзіце і вы ясце. Вось падобна на рускі варыянт. Вось, здаецца, як бы і вы ядзеце, але тут штосьці вуха рыжа. Поэтому я так думаю, што хутчэй за ўсё будзе вы ясце. Варыянт «в», на маю думку. Вы ясце. Вы ясце. Справа ў тым, што дзеяслоў «есці» адносіцца да рознаспрагальных дзеясловаў і мае ў беларускай мове адметныя спрагальныя формы. Давайте разам. Я ем, ты ясі, ён есть, мы ядзім, вы ясце, яны ядуць. Вы малайчына, Дина, вы ўсё правільна адказалі. Я вельмі радая, таму што я ўжо пачала нават разгубляцца. Наступнае пытанне. Так.
Якое з прапанаваных слоў не з'яўляецца сінонімам да іншых? Краска, фарба, кветка. Краска. Зразумелае слово, да? Мае ў рускай мове значэнне фарба, колер, да? У нас гэта... Ага. А у нас гэта ад слова краса, прыгажосць. Краска, якая расце на полі. Фарба. А гэта у нас колерная разнавіднасць, адпаведнік зразумела які. І кветка. Кветка прыгожая, кветка духмяная. Я так думаю, што гэта будзе слова Б. Фарба. Слова фарба. На вашу думку, краска, кветка – гэта сінонімы, а сінонімы – гэта у нас… Словы блізкія па значэнню, але розныя па напісанню і гучанню. Я ўяўляю, як зараз пляскаюць у далоні усе вашы вучні і выпускнікі. Яны кажуць: «Діна, усё цудоўна». Ваш адказ фарба. Слухаем. Гэта правільны адказ. Я вас віншую, Діна. Наступнае пытанне ўжо чацвёртае. У якім з прапанаваных слоў трэба пісаць у нескладовае? Соус, клоун, шлагбаум. Ведаеце, вось гэта самае нелюбімае пытанне для дзяцей. Таму што правілы мяняюцца, правапіс мяняецца, і нават бывае, што і сам настаўнік крышачку можа зблытацца. У даным выпадку першае, што прыходзіць на ум, наверное, везде напісала б я у нескладовае. Итак, слово соус, слово запазычанае. Клоун таксама, шлагбаум таксама. То есть пра вообще аднолькава паходжання. Так, але у нас ёсць такая вось асаблівасць. У запазычаных словах, якія заканчваюцца на ус або ум, у нескладовае не пішацца пасля галосных, а застаецца звычайнае у. Тады атрымоўваецца, што шлагбаум – это ум, клоун – это ун, а соус – это ус. Выбираем адказ Б. Слово клоун. У слове клоун атрымліваецца, што у пераходзіць у нескладовае. Пераходзіць у нескладовае, на вашу думку, таму што пасля галоснай. І таму што не заканчваецца на ус і ум. Дзякуй, ваш адказ правільны. Цудоўна. Пятае пытанне, і у вас, Діна, ёсць яшчэ падказка каманды. Як сказаць і напісаць правільна? Двое дзяўчат, абое дзяўчат ці дзве дзяўчыны? Мои шановные сябры, мои любые коллеги, дапаможите мне, калі ласка. Обои – это на стенках. Янка Купана. Две дзяўчыны. Ну, я считаю, что две дзяўчыны. Діна, і вось што мы атрымалі. Адзін ваш сябр прагаласаваў за варыянт А – двое дзяўчат. Адзін за абое дзяўчат. І два чалавекі за дзве дзяўчыны. А якім будзе ваш адказ? Ведаеце, я з самага пачатку думала чамусьці пра адказ А або адказ В. Вось я паміж імі і вагалася, выбірала. І, скажем так, ну, мае калегі малайцы, канешне, але ж 100% яны мне не далі падказкі. І туды можна меркаваць правільны адказ, таму што астаецца за мной. Усё ж такі выберу правільны адказ, гэта будзе дзве дзяўчыны. Адказ В. Добра, я прыняла гэты адказ. Зборныя лічэбнікі двое, абое не спалучаюцца з назоўнікамі жаночага роду. Таму будзе правільна сказаць дзве дзяўчыны. Вы правільна адказалі, Діна. Дзякуй. І вам вялікі дзякуй. Цудоўна. Апошняе пытанне для вас. Які з прапанаваных варыянтаў з'яўляецца правільным? Пайсці у арэхі, пайсці па арэхі ці пайсці за арэхамі? Я так думаю, што пайсці за арэхамі, хутчэй за ўсё, у нас варыянт не падойдзе. Таму што гэта ўсё-такі асаблівасці рускай граматыкі, і іх можна пака пакінуць. А вось пайсці ў арэхі ці пайсці па арэхі, ну, тут можна павагацца. Дык
у арэхі ці па арэхі? Я выбираю отказ Б, пойти по орехи. Дзякуй. Я прыняла ваш адказ. Але, Дина, у мяне тут выделена, што ўсё ж таки трэба ісці ў арэхі, як у грыбы і ў ягады. Прабачце, Что может быть? усё можа быць. У вас 50 балаў, вельмі прыемна, гэта вялікая сума. Достатково. Дастаткова, вы кажаце? А я вам просто хочу прапанаваць прымножыць вашы балы. Вы паставіце на кон пэўную іх колькасць, можна і ўсю суму. Я задам вам пытанне з іншай катэгорыі, просто трэба будзе адказаць на пытанне. Пагаджайцеся, Дина. А я погоджусь. Мне цікаво гэта далей. Цудоўна. А колькі балаў ставіце на кон вось сюды? Давайте я поставлю 30 баллов. Цудоўна. І такое пытанне. У якім горадзе быў заснаваны першы ў Беларусі універсітэт? Ну, пачнем з таго, што на пачатку 20-го стагоддзя, ў 20-е гады, а калі пачынаецца ўздым беларускай культуры, у Мінску адкрываецца першы інстытут, по-моему. Сёння ён так называецца, Беларускі дзяржаўны універсітэт. Калі браць нашы старажытныя гарады, то Полацк, Тураў, там значна пазней з'явіліся навучальныя установы. Ну, Гомель таксама, на жаль, это уже больш пазнейшыя установы. Ну, няхай, наверное, будзе ўсё-такі, хутчэй за ўсё, што гэта будзе Мінск. Гэта ваш адказ. Гэта мой адказ. І ён правільны, Дина. Вы малайчына. На вашым рахунку 80 балаў. Выдатна, дзякую. Я вас віншую. Першы прэтэндэнт на перамогу. Тамара, я вітаю вас на вялікай пляцоўцы. Добрый дзень. Добрый день. Скажите мне, калі ласка, што вы выкладаеце ў школе? В школе я выкладаю уже больше за 20 год русскую мову и литературу. Скажите, калі ласка, вы ураджэнка Светлагорска? Так, я нарадзілася ў Светлагорску, жыву ў Светлагорску, працую ў Светлагорску. Гэта мой любы край. Тамара, гуляем? Гуляем. Падчас вашай гульні у вас будзе магчымасць адзін раз узяць дапамогу каманды. Памятайце заўсёды пра гэта. І першае ваше пытанне. Калі ў нашай краіне святкуецца дзень дзяржаўнага герба, дзяржаўнага сцяга, дзяржаўнага гімна? І варыянты: 3 ліпеня, 15 сакавіка і другая нядзеля мая. На мою думку, гэта свята мы святкавалі зусім нядаўна, і я адкажу другая нядзеля мая. Вось так не разглядаеце. А што гэта за дата 3 ліпеня? Ну, гэта дзень незалежнасці нашай краіны. Так, і 15 сакавіка таксама не падыходзіць. 15 сакавіка, ну, на мою думку, не падыходзіць. Спрачацца не буду. Давайте разглядаць. Дзень незалежнасці 3 ліпеня. А вось 15 сакавіка дзень Канстытуцыі. Другая нядзеля мая – гэта дзень дзяржаўнага герба, дзяржаўнага сцяга, дзяржаўнага гімна. Дзякуй, вы правільна адказалі. Малайчына, ідзем далей. Пытанне такое. Хто стаў першым героем Беларусі? Дар'я Домрачева, Уладзімір Карват ці Мікіта Куканенка? Ось калі б я адказвала інтуітыўна, то я бы адказала Уладзімір Карват. Толькі інтуітыўна, але я не лічу, што гэта... Вы не ўпэўнены, што гэта правільны адказ? Што, да, Тамара, так можа гэта якраз тое самае пытанне, якое трэба адрасаваць вашым сябрам? Ну, давайте я выкарыстаю гэты шанс і папрашу дапамогі ў сваіх сяброў. Так. Мае паважаныя сябры педагогі. Дапамажыце мне, калі ласка, адказаць на пытанне. Главное, што напісана. Точно? Тамара, што мы атрымалі? Адзін з вашых сяброў за варыянт А. А 3 чалавекі сказалі, што гэта Уладзімір Карват. Ваш адказ. Ну, паколькі мае сябры маю інтуіцыю падтрымліваюць, я адкажу Б. Уладзімір Карват.
Дякую вам за адказ. І хочу сказаць, што ён правільны. Ну а цяпер патлумачу. Справа ў тым, што ваенны лётчык Уладзімір Карват цаной уласнага жыцця не дапусціў падзення самалёта на населеныя пункты. І гэта было ў 1996 годзе. Яму пасмяротна прысвоена званне Героя Беларусі. Ён быў першым героем Беларусі. Прыкладна 2 гады таму, у 2021 годзе, імёны Мікіты Куканенкі і Андрэя Нічыпарчыка сталі вядомыя усім беларусам. Бо яны, ваенныя лётчыкі, падчас трэніровачнага палёту пад Баранавічамі прадухілілі падзенне самалёта на жылыя пабудовы. І ім таксама пасмяротна было прысвоена званне Герояў Беларусі. Дзякуй вам за адказ. Наступнае пытанне, Тамара. Звярніце ўвагу на фота. Помнік князю Юзафу Панятоўскаму знаходзіцца ў Варшаве. Аднак да 20-х гадоў 20-го стагоддзя гэтая скульптура упрыгожвала адзін з беларускіх гарадоў. А які? Гродна, Гомель ці Мінск? Ну, мне здаецца, што Гродзеншчына, Польшча, у іх ёсць нешта агульнае, і ў гісторыі вось яны бліжэй у нейкіх гістарычных падзеях, мабыць, чым Гомель і Мінск. Ну, гэта мая думка. І я лічу, што ўсё ж такі Гродна. Гісторыя князя Юзефа Панятоўскага, яна пераплятаецца не толькі з Гродзеншчынай. А вось дзе помнік стаяў раней, не ведаю. Ну, я то ведаю, але не скажу. Вы лічыце, што гэта Гродна. Што ваша інтуіцыя, дарэчы, гаворыць, Тамара? Інтуіцыя гаворыць Мінск. Ага. Да. Ваш адказ? Ну, давайте, хай будзе Мінск. У 1840-х годах гэты помнік быў падараваны Мікалаем I Івану Фёдоровичу Паскевічу. Гомель. І ў Гомелі ён знаходзіўся каля палаца Паскевіча. А зараз ён стаіць у Варшаве. Ваш адказ неправільны. Зразумела. Але нічога страшнага. Усё добра, гэта першы неправільны адказ. Такое бывае. Наступнае пытанне, 4. Пачынаючы з 14 стагоддзя беларускія гарады набывалі права на самакіраванне. Як называўся будынак, дзе размяшчалася кіраўніцтва горада, што мае права на самакіраванне? І варыянты: ратуша, брама ці замак. Ну, замак, на мой погляд, не можа быць, таму што ўсё ж такі замак, на маю думку, належаў пэўнаму шляхцічу. Ну, ратуша, мяне асацыяцыя з рэлігіяй. А вось брама, нават я і не ведаю, калі брама. Ваш адказ? Ратуша. Ратуша. Ну, добра. Калі ў горада было магдыбургскае права, гэта значыць, горад атрымліваў права на самакіраванне. І гарадскія ўлады знаходзіліся, ну, вядома, не ў замку. І не ў браме. Гэта была ратуша. Дзякуй. Вы правільна адказалі, цудоўна. Наступнае пытанне. Вось такое гістарычнае. Жыхары якіх беларускіх гарадоў двойчы адзначаюць дату вызвалення падчас Вялікай Айчыннай вайны? Калінкавічы і Рэчыца, Жлобін і Рагачоў, Орша і Лепель. Ну, на мой погляд, цяжкае пытанне. У ліпені 41-го і ў лютым-чэрвені 44-го года. А, дарэчы, сярод вашых сяброў ёсць гісторыкі? Так, ёсць. Дзеніс. Дзеніс у нас гісторык. Ну, зноў-такі, мая інтуіцыя, а падведзе яна мяне ці не, гэта ўжо мы даведаемся пасля адказу. Ну, Орша і Лепель.
Я прымаю ваш адказ. Гэта сапраўды не калінкавічы і не рэчыцца. Гэта не Орша і не Лепель. Гэта Жлобін і Рагачоў. Вы неправільна адказалі. Нягледзячы на перавагу праціўніка, 13 ліпеня падраздзяленні Чырвонай арміі на чале з генерал-лейтэнантам Леанідам Пятроўскім правялі контрнаступленне, вынікам якога стала часовае вызваленне гарадоў Жлобіна і Рагачова. Дзякуй. І апошняе пытанне, Тамара. Апошняе. У якім горадзе выйшла ў свет першая друкаваная кніга, выдадзеная Францыскам Скарынам? Полацк, Прага, Кракаў. Кракаў. Вы адразу Кракаў і ўсё. Тут усе гарады, якія пералічаны, яны маюць дачыненне да асобы Францыска Скарыны. Дзесьці ён нарадзіўся, дзесьці вучыўся, а дзесьці выдаў першую кнігу. Ну, я лічу, што выдаў першую кнігу ў Кракаве. Добра. У Полацку Францыск Скарына нарадзіўся. У Празе выдаў сваю першую кнігу. Вы адказалі неправільна. А ў Кракаве Францыск Скарына вучыўся. Ён скончыў Кракаўскі універсітэт. Тамара, на вашым рахунку 30 балаў у вельмі цяжкай катэгорыі гісторыя. Гэтую суму можна прымножыць, паставіць на кон балы вашы усе, напрыклад, і адказаць на маё пытанне. Пытанне не з катэгорыі гісторыя, і яно не будзе мець варыянтаў адказаў. 60 гэта значна лепш, чым 30. Або 0. Або 0, ну, а вы рызыковы чалавек? Не, я не рызыковы. Не рызыковы? Не. Ну, ўсё ж таки я чакаю вашага адказу. Ну, давайте рызыкну, я нічога не губляю. Так, 30 балаў на кон, правильно? Так. І атрымоўваеце пытанне. Звярніце ўвагу на фотаздымак. Без гэтага прадмета да 20-го стагоддзя у паўсядзённым жыцці не магла бы ісціся ніводная гаспадыня. Для чаго гэтая прылада ўжывалася? Гэтая прылада доўгі час была ў маёй бабулі, якая жыла ў Гродзенскай вобласці, у вёсцы Сабалькі. І яна вельмі часта яе выкарыстоўвала. І нават я бачыла, як яна гэта робіць для таго, каб прасаваць. Вы адказалі правільна. Дзякуй. Малайчына, Тамара. Дзякуй вам за вашы адказы. Гэта была цудоўная гульня. І мы зразумелі, што вы рызыковы чалавек, Тамара. Вітаю вас, Тацяна, ў гэтай студыі. Скажыце, гэта выпрабаванне вось удзельнічаць у такой гульні? Яшчэ якое. Асабліва для мяне, калі ніколі ў такіх абставінах не быў, то вельмі цяжка. Гэта зразумела, але вось кожны дзень уваходзіць у клас. Гэта ўжо моя сфера, мой шлях, мой напрамак. Геаграфія – наш самы любімы прадмет. Гавораць такое? Так. Гавораць. Ну, Тацяна Александровна гуляе ў катэгорыі культура. Увага, першае пытанне. Назва якога каляндарнага месяца звязана з апрацоўкай ільну? Верасень, кастрычнік, чэрвень. Чэрвень? Бо гэта летні месяц? Не, яшчэ не збіраюць. Так. Альбо верасень. Хай будзе верасень. Хай будзе верасень, кажа Тацяна. Хай будзе верасень. Тацяна, ну добра, я прыняла ваш адказ. Хаця можна было яшчэ нагадаць, што ёсць дапамога сяброў. Магчыма, яна спатрэбілася. Калі хочаце, можам звярнуцца, не? Яшчэ шмат пытанняў, так? Зразумела. Вы кажаце, што гэта верасень. Ну, верасень ад слова верас. А вось
Кастрычнік ад слова кастрыца, якая ляціць, калі апрацоўваюць лён. Вы адказалі неправільна. Правільны адказ кастрычнік. Зразумелі чаму? Да. Так? Дзякуй, ідзем далей. Якое славянскае племя мела сваю назву ад імя свайго правадыра? Радзімічы, крывічы ці дрыгавічы? Дрыгва ад таго, што знаходзілася ў басейне Прыпяці. Там балота, крывічы. Гэта паўночная часть. Радзімічы. Пытаць дапамогі не будзем? Так, ну добра. Давайте глядзець. Вось вы правільна сказалі, дрыгавічы ад таго, што на топкіх балотах, на дрыгве. Вось гэтая назва гэтага племені. Крывічы гэта блізкія па крыві людзі. А радзімічы назву сваю мелі ад імя правадыра. Вы правільна адказалі. Тацяна Александровна, пляскаюць у далоні вашы вучні. Наступнае пытанне. Жыве з ім дума іх сям'я, і сніць з ім сны нязводныя. Завецца ж спадчына мая усяго старонкай роднаю. Хто з беларускіх аўтараў напісаў гэтыя радкі? Якуб Колас, Максім Богданович, Янка Купала. Янка Купала, Якуб Колас. Максім Богданович. Максим Богданович. Варыянт А ці В? Я мяркую. Ці Якуб Колас, ці Янка Купала, так? Так. Калі ласка, ваш варыянт, Тацяна. На мою думку, варыянт В. В. Я прымаю ваш варыянт. Дзякуй. Верш спадчына. Згадвайце урокі літаратуры. Напісаў не Максім Богданович. Аўтар гэтага верша? Янка Купала. Вы малайчына. Цудоўна. Наступнае пытанне. Да вашай увагі герб аднаго з абласных цэнтраў Беларусі. Сучасны герб якога беларускага горада прадстаўлены на малюнку? І варыянты: Брэст, Мінск ці Віцебск. Можа, звернемся да сяброў? Вы думаеце, што на гэтае пытанне яны адкажуць? Шаноўныя сябры, акажыце дапамогу. Усе вашы сябры сказалі, што гэта Віцебск. Адзінадушна. А што скажаце вы? Згаджаюся з сябрамі, варыянт В. Гэта, на вашу думку, герб Віцебска. Віцебска. У аснове сучаснага герба Віцебска першапачатковы варыянт герба гэтага горада. Яшчэ з 1597 года, калі быць дакладным, то гэта профіль Ісуса Хрыста, намаляваны на блакітным полі іспанскага шчыта. Гэта правільны адказ, малайчына. І падзякуйце сябрам. Дзякую. Наступнае пытанне. Каму з беларускіх паэтаў належыць літаратурны псеўданім Янка Лучына? І варыянты: Івану Неслухоўскаму, Івану Фёдарову ці Івану Луцевічу. Хто ж ты, Іван? Можа, Іван Фёдараў. Ніколі не чула такога. Ніколі не чула. Ніколі. Ну, я скажу, што імёны аўтара вы ведаеце, псевданімы. А вось сапраўдныя імёны, ну, гэта вучаць у школах, так? Ну, магчыма, гэта забылася. Іван Неслухоўскі. Вельмі прыгожа.
не змяняла б такое імя. Хай будзе Іван Луцевич. Іван Луцевич, вы думаете? Вось быў Іван Луцевич і стаў Янка Лучына. Да. Быў Іван Луцевич, стаў Янка Купава. Ваш адказ неправільны. Быў Іван Неслухоўскі, стаў Янка Лучына. Вось гэта правільны адказ. А калі мы згадваем імя Івана Фёдорова, то мы згадваем аўтара Янку Маўра, дзіцячага пісьменніка. Тацяна, у глыбокай старажытнасці продкі беларусаў былі язычнікамі. Якое з прапанаваных імёнаў называе Бога Сонца? Пярун, Дажбог ці Вялес? Пярун, бог Маланкі. А Вялес, Там хутчэй націск на «е», Вялес. Вялес. З раслінамі? Дажбог? Але я не чула ніколі Дажбог. Хай будзе варыянт Пярун, Дажбог ці Вялес? Б. Б? Да. Назовіце імя. Дажбог. Ну, добра. Вялес. У славянскай, у прыватнасці ў беларускай міфалогіі, гэта бог палявання, жывёлагадоўлі і багацця. Пярун вы самі сказалі, бог маланак і грому, а Дажбог бог сонца. Вы малайчына, Тацяна. Цудоўна. У вас 40 балаў. Гэта добры вынік. І я прапаную вам прымножыць вашы балы. Хочаце? А чаму не? Я толькі за. Тацяна, колькі балаў вы ставіце на кон? 40. Усе балы. Добра. Вам будзе пытанне з беларускай мовы, і яно не будзе мець варыянтаў адказаў. Пытанне такое. Перакладзіце на беларускую мову словазлучэнне «благодарим учителей». Благодарим. Дзякаваць настаўнікам. Малайчына. Малайчына. Гэта правільны адказ. Малайчына. Нашы фіналісткі атрымалі моцныя ўражанні. Ну а падарункі сёння забіраюць Дзіна і Тацяна. Яны пераможцы. Віншуем іх. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак, у адукацыі назапасіць веды. Стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.